Вядомая з 17 стагоддзя Неглюбка ў Веткаўскім раёне Гомельшчыны ўжо ў 19 стагоддзі стала знакамітым цэнтрам мастацкага ткацтва. У 21 стагоддзі слава ткачоў з Неглюбкі не паменела. Так, у 2016 годзе традыцыя неглюбскага ткацтва была прызнаная нацыянальнай гісторыка-матэрыяльнай каштоўнасцю. А сёлета штогадовае свята неглюбскага ткацтва Кросенцы узбагаціў летнік з навукай непростага рамяства. Сустрэчы з мясцовымі жанчынамі, это лекцыі, которые будуць адбывацца, выставы, некія галасавыя гімнасткі, звязаныя з развучваннем неглюбскіх спеваў. То бок зразумець гэтую традыцыю з розных бакоў. Традыцыйнае ткацтва не магло існаваць ізалявана. Яно нараджалася з песняй, з абрадамі, якім тысячы гадоў. Узгадай матую ж стралу, якая бытавала ў Неглюбцы. Групе людзей, 10 чалавек, которые сёння прыехалі з усёй Беларусі, гэта і Мес, Бярэсце, Гомельшчына. Вось яны будуць вучыцца не проста тэхнічна ткаць, яны будуць вучыцца думаць. Вучыцца думаць як ткач, ісці шляхам ніткі, утку, узору і паглыбляцца ў таямніцы неглюбскага ткацтва сабраліся шмат ахвотнікаў. Ну, мне интересно это. Вот хочу тоже поучиться дальше. Я сам тку на Бярдо ўжо 2 гады, але хацеў навучыцца працаваць на кроснах і парайсці ўвесь тэхналагічны працэс ад пачатку да канца. І, магчыма, буду збіраць кросны ў сабе дома там у Берасці. І вось прыехаў паглядзець і за досведам прыехаць. У праграме азы, то бок запраўка станка, ткацтва ходніку як абярэгу, навука ткацтва бранай тэхнікі двухбаковая і аднабаковый перабор ці закладанне, дзе могуць ужо кветнець разнастайныя узоры, асабліва на ручніках. Пачынаючы ад 70-х гадоў на неглюбскіх ручніках з'явіліся паліхромныя узоры, а сплочаць колеры – гэта сапраўднае мастацтва, якому вучыцца трэба. Тым болей, што гаворка не пра кавалак тканіны, а пра абярэг ці накутнік-набожнік. Неглюбскія ручнікі трапляюць на выставы ў свет, былі ў Японіі, Бельгіі, Францыі, Канадзе і Злучаных Штатах.